працягваю чытаць казкі, а дакладней одну канкрэтную казку, якая называецца Make a Wish. І гэта ўжо трэцяя частка, апошняя нашай казкі пра містера Паттера і ягонага кота Табі, якія спрабуюць адсвяткаваць дзень нараджэння містера Паттера. Калі вы памятаеце, калі вы ўжо паглядзелі першую і другую часткі, вы памятаеце, што дзень нараджэння у містера Паттера is on the 2nd of October, 2 кастрычніка, правільна. Даведаўся ён пра гэта сам, прыгадаўшы, чытаючы раніцай газету, і раптам адчуў, што яму, нягледзячы на тое, што ён ужо даўным-даўно не хлопчык, яму таксама вельмі хочацца свайго birthday, дня нараджэння. Вядома, кажа, I'm too old, я занадта стары і для candles, свечак, і для cake, торта, і для balloons, балонікаў, і для company, і для сяброў кампаніі. А пасля сказаў, wait a minute, пачакайце, ці занадта я стары для company? Напэўна, ўсё ж такі не. І запрасіў суседку, місіс Тибері, на гарбатку ўвечары, разам з ейным сабакам. Хто памятае, як завуць сабаку? Zeke. Exactly, that's the name of the dog. And in the second chapter, і в другой частцы, наша місіс Тибері і все ніяк не могла да яго прыйсці. Ён яе чакаў, а яна мусіла то roll her hair, curl her hair, закруціць валасы на бігудзі, то вымыць посуд, то do the washing up, то, што яна там яшчэ мусіла зрабіць. Яна прыдумляла вельмі шмат розных excuses, адмазак, чаму яна все яшчэ не прыйшла. Вось нарэшце пачынаецца трэцяя частка. Давайте паслухаем. Вау! Look at him! І гэта наш... Хто? Богдан. Цудоўна! Прывітанне, Богдан! Прывітанне, даражэнькі! Мы ўжо пачынаем чытаць з табой трэцюю частку кніжкі, якая называецца Make a Wish. І вось... А што такое Make a Wish? Загадай жаданне. Perfect, well done, that's right. І вось наш містер Паттер. Ён апусціў галоўку ўжо на стол, зусім разгублены, бо ведаеце, што ён думае? Ён думае, што місіс Тибері і яе дог Zeke will never come. Ніколі. Exactly. У нас таксама вельмі часта цярплівасць заканчваецца. І нам здаецца, што вось тое, чаго мы так моцна чакаем, не здарыцца never. Ніколі. Няхай у вашым жыцці не будзе такіх выпадкаў, але, мне здаецца, ва ўсіх здараецца момант, калі мы думаем, ну вось ужо ж, never, это не здарыцца ніколі, never, давайте скажем так, never. Ну, і пасля ён падумаў, мне, напэўна, тут за сталом прыйдзецца чакаць місіс Тибері forever. Назаўсёды. Ажно да свайго next birthday, до наступнага дня нараджэння. That's right. Богдан has got a bouncing ball. У Богдана ёсць мяч, на якім ён скача. У каго яшчэ такі мяч ёсць? Ось такі. Мне моя стрычная сястрычка падарыла. Well done, so good. Але раптам у нашага містера Паттера зазванілі у дзверы. The doorbell rang. And you remember the sound? І ти пам'ятаєш звук? Динь-дон. Ой, Елла Сара вже був гэты гук, правда? У казцы пра Еллу Сару, якая прынаецца. Динь-дон. Так, і кот Тейбі так само так павёў. Богдан, гляди. Look at that. Mr. Potter opened the door. Вось он бежит, отчиняет двери. Opened the door. И глядите, что он побачил. Oh my God, goodness, yes. A huge cake with lots of candles. And Mrs. Tiberi and her dog Zeke. А где дог? А собаку не намалевали, але он там ёсць докладно. И она, ведаете, что ему крикнула? Вот поглядите, она кричит, такие литерки великие. Surprise! Что это? Surprise! А давай разом крикнем по-ангельску. Surprise! Surprise! Калі вы зробіце сюрприз сваёй маме, ці тату, ці бабулі, дзядулі на дзень нараджэння, самы час крикнуть Surprise! Альбо сябру, ці сяброўцы. Напрыклад так. И она принесла, тут написано не просто cake, она принесла an enormous cake. Как вы думаете? Гигантский. Правильно, enormous, это не просто big, это вялезны. Enormous cake. Enormous cake. Loaded
Loaded. Нагружены, загружены with dozens of candles. Dozens of candles. Dozens гэта Просто дичь, як гэта тузіны свечак. Я упэўненая, што вы все ведаеце па-беларуску слова тузін, гэта значыць 12. А мы не кажам ніяк, мы не кажам ні тузіны, ні дзесяткі, мы кажам проста шмат. А амерыканскія дзеткі будуць сказаць 12-камі тузіны і тузіны чагосьці, калі чагосьці вельмі шмат. І заўважце, слова нашае тузін вельмі падобнае да ангельскага слова dozen. Давайте скажем разом. Dozen. А Dozen. что такое dozen? Это тузин, значит 12 чагосьці. Есть такое слово. Подобные. Богдан, як эксперт, подтвердил, что подобные. И вось наш Зик. Все ж таки пришла миссис Тибери разом с Зиком, поглядите. Zeke had a present attached to his neck. Что у него было припацавано до шеи? Подарунок And balloons. до хвоста. To the nail, yes. And balloon were attached to the nail. А баллоники были примацаваны до хвоста. А на голове у него был колпак. І от глядіться, як тлумачить місіс Тібері. Вона каже, я мусила вас примусити to wait, почекати. So I could bake a cake. Как спекчий торт. Exactly, bake a cake. Спекчий торт. А містер Паттер поглядів на гэтыя свечкі, ён такі здзіўлены, такі уражаны, он все яшчэ паверыць не можа. І ведаеце, што сказаў? Мне спатрэбіцца самае сапраўднае fire, батачка не упадзе. Мне спатрэбіцца, ведаеце? Пожарный Пачакай, a шланг. fire hose Fire to hose. put those out. Каб? Што зрабіць са свечкамі? Их задьмуть. Задзьмуць. Put them out. To put those out. А у пусть подумали на Не трэба. племянное. Вось, put out, гэта нешта задзьмуваць або тушыць святло, напрыклад. When tea was served and he had opened his present, калі ўжо містер Паттер паставіў гарбатку і адкрыў свой падарунак, а што было в падарунку? Набор для сбирания самолетика. A plane kit, that's right. Mr. Potter blew out all of his candles. Покажите, як він це зробив. That's right, exactly. It took 5 big breaths. За 5 великих змухцов. Дзьмухцов? Такого слова нема. Падзьмуванню, набіранню паветра на всі груді. Plus some help of Mrs. Tibery's hat. І яшчэ пры дапамозе каго? Mrs. Tibery's hat. Шапки мисс Сибери. Я думаю, капелюшом йому допомагало зазмивати. Так, ось так, ось так. Але врешті-решт, he got them out. Він їх Задьму. задзьмув. І тоді місіс Тібері погляділа на його здивлено і сказала, Did you make a wish? Загадай жадання. Ні. Вона спитала, Did you make a wish? Загадав жадання. Менавіта його треба загадувати перед тим, як свічки задзьмуваєш, правда? Mr. Potter looked at Mrs. Tiberi. Він поглядів на Mrs. Tiberi and at Zeke and at Tabby. І на кого ще поглядів? На себе. На кота і на собаку, на Зіка і на Тебі. І нічого не мог придумати, тому що йому здавалося, у його було все. Even a model plane kit. І навіть набор для зборки самолетика. А я на его месте загадал только все его жадания сбывались. На будущее. Это вельми хитрое ожидание, правильно я напомню. І ось містер Паттер і місіс Тібері, яшчэ шмат дзён запар, ели штодня по кавалочку тортика, глядели разом телевизор, жартовали, веселились и забавлялись. For days and days. Яшчэ вельмі шмат дзён. And Mr. Potter built his model plane, і он собрал свой Набор самолетика. almost perfect, амаль идеально, потому что что-то не так там пошло, что? Хвост! Almost perfect. Only the А tail was вот wrong. так здивлено глядеть, правда? Як таки можна було побудувати tail, хвостик, щось не так з хвостом. З усіх його цудовних wonderful birthdays in his long life. З усіх його цудовних дзьон Народження. у довгім житті містера Паттера гэты дзень нараджэння
really have been. Один з самих чудових. No. Ні, видиш, як тут Самих написано. чудових. Видите, який він щасливий, щасливий, щасливий. І тут така фразочка. Worth the wait. Гэты дзень нараджэння быў вартым таго, каб чакаць. Бо ён жа чакаць вымушаны быў шмат. Worth the wait. It is worth. Давай разом скажем. Worth – это варты. Worth. The way. Спочатку скажи worth. World. Не. Давай так. Язычок поміж зубками поставим и скажем. Правильно. А теперь скажем worth. Was. Worth. Was. Молодчинка. А теперь worth the wait. Was. The way. Варто того, как почекать. That's right. Worth the wait. Ось такий день народження. А місяць Тібері на раніцю на апошній самій сторонці нашої книжки. Видите, що отримала? Закладку. Ні. Вона отримала від його цидулочку. Так. Може бути, навіть паштовочку. Гэта добрыя манеры, так прынята, сябры мы. Калі да вас прыйшло шмат сяброў на свята, на дзень нараджэння ці на нейкую вечарынку, падарылі вам падарункі, а галоўнае, свой час з вамі прабавілі вельмі весела разам, было вам добра і цудоўна, вельмі культурна на наступны дзень напісаць ім ліст, ці цыдулку, ці паштоўку адправіць. І сказаць, ведаеце што? Давайте я вам прачытаю, што... Ну, хутчэй імёны могуць быць розныя і назвы розныя. Ну, гэта іменно тут так написали. Просто Тут написали так. Dear Mrs. Tiberi and Zeke. Дякую, вялікі, міс Тібер. Дорогая миссис Тибери и Зик. А далее ты правильно сказал. Thank you, thank you, thank you. Что это значит? Дякую, дякую, дякую. А давайте разом скажем, вы с этим цудовным гуком язычок покладите на верхние зубки. Thank you, thank you. А вы так, и давайте скажем так. Thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you, thank you. А далее бы он написал «Щиро ваш» альбо «Sincerely, Mr. Potter and Tabby». Дякую велике, что послухали с нами эту казку. Заставайтеся здоровые, здоровые, здоровые. Так, здоровые, здоровые, здоровые. Гадуйтеся великие и до наступных встреч казочных. Добра.